Чатыры мастакі дзеляцца з гледачамі фотапозіркамі на унікальныя прыродныя аб'екты. Тут толькі на 1 секунду прыпыняецца жыццё у аб'ектыве камеры. Ніхто з жывёл не пазіруе, толькі момант і валоданне тэхніка, якая дапаможа зафіксаваць аб'ект. Так адбылося з зімовай сойкай. Когда ты сидишь в засидке и тебя не видно, то ты можешь наблюдать такую реальную жизнь. Но это если говорить о птицах. Если говорить о животных, то же самое. Можно, есть съемка с подхода, так, есть тоже съемка из засидки. Здесь зима, да, такая необычная ветка и обычная сойка. Так? Но фишка в том, что идет снег, это на фоне темного леса, и получается, видны каждая снежинка, она как бы капает, падает, и такая получается сказочная картинка. У фотамастакоў былі толькі 2 экспедыцыі. З кожнай прывезлі за 100 здымкаў, на выставе прадстаўлены больш за 30. Некаторыя зрабілі з адной і той жа кропкі, але героі там зусім розныя. Старонкі Гродзенскай пушчы паказаны ў розных порах года. На кожнай зафіксаваны тыя, хто ўжо занесены ў чырвоную кнігу Рэспублікі Беларусь. Орлан белохвост, орол змеяят, белая чапля, чорный бусел, выдра, лось, воўк, бабёр. Трэба прыкласці даволі шмат намаганняў. І акрамя таго, кожны з іх гэта твор мастацтва своеасаблівы. То есть это такое зімовыя фотаздымкі, гэта прыродная графіка, карункі марозныя, кавалачкі ільда. Асноўнае і галоўнае прыцягнуць увагу да прыродаахоўнай тэрыторыі і заахвоціць наведвальнікаў берагчы прыродную спадчыну, але адначасова ёй палюбавацца. Зрабіць гэта можна да 15 сакавіка.